И оп! И оп! О, добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Ой, я давно тренуюся. Рихтуюся до свого самостійного польоту. Треба добре отштурхнутися і летіть. Ой, так, буду спробувати ще. Ой. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привітання, сябровка. О, привітання, Рися. Якраз ти мені і потрібна. А что это ты такое робишь? Дивное практикование у тебя. Цудовне практикування. І ти повинна мені допомогти, щоб у мене все трималося. Ты говори уже, что за допомога потрібна. Рися, ти ж майстер у спортивних справах? Ну так, за гэтым не поспрачайся, Рмал. Ось і покажи мені спеціальне практикування, щоб хутчей навчитися літати. Летать? Яночка, с такой просьбой тебе треба было до Буслика звернуться. Он же у нас птушка, и все про полеты повинен ведать. Ні, Рися, я ж хочу літати не як птушка, а як мотильок. Пирхать з квітки на квітку, з квітки на квітку. Так легко і пригожа. Ось яно що. Треба було одразу і сказати, що ти вирішила літати як мотильок. Рися, а хіба ти не зауважила моїх крильців? Зауважила. Але ти часто наради міняєш. Хто ж думав, що ти по-сапраўднаму будеш пирхать? Вельми хочу. Тільки ось по-сапраўднаму у мене не атрымліваецца. Покажи якое-небудзь практикування. Мотыльком я ніколі не была, і пакуль што ў яго не збіраюся пераўтварацца. Але практыкаванне для ўмацавання лапак і спінкі я магу паказаць. Скідвай гэтыя крылы і станавіся побач са мной. Што ты, Рыся? Я спецыяльна гэтыя крыльцы прычапіла, каб поўнасцю адчуць сябе мотыльком. Калі ты настроілася на фізкультуру, гэтыя вялікія крылы будуць табе замінаць. Так што выбірай, ці карыснае практыкаванне, ці нязручныя крылы. Крылы вельмі зручныя, без іх ніяк. Мне ж трэба уявіць сябе сапраўдным мотыльком. Ну, сябровачка, як хочаш. Раю табе шырокія махі лапамі. Вось так. Ага. Так. Так, ой. Так, раскидываю лапки широко и... Ловите меня! Янка, ты куды полетела? Жартуешь? Куди ж я полетела? Я просто звалилась. Напевно, крильці потягнули тебе до подлоги. Ой, менавіта так. Не звикла з імі пакуль што. Ну что, будешь яшчэ практыкаванне паўтараць? Не, нешта твае практыкаванні мне не дапамаглі. Лепш папрашу яшчэ ў каго дапамогі. Хіба у тебе ёсць знаёмыя матылькі? Пакуль што не. Але у мяне ёсць знаёмая чараўніца, якая мне не адмовіць. Ну, тады кліч чараўніцу, а я пайду трошки позаймаюся сваёй любімай вячэрняй фізкультурай. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Надейка, чародейка, дороженькая, дапамажы, калі ласка. Добрый вечер, гуделки-гляделки мои. Привитание, Яночка. Добрый вечер, Надеечка. Як добра, что ты пришла. Яночка, я почула, что ты кликала мяне. Надейка, мне сапраўды патрэбны твои чародейные здольности. Так, значит, справа сур'ёзная. Найсур'ёзней не бывает. Гавары хутчэй, чым я магу дапамагчы. Надейка, дапамажы мне навучыцца лятаць, як сапраўдны матылёк. Якая незвычайная просьба. Рыся мяне вучыла, але яе практыкаванні не дапамаглі. І таму ты вырашыла звярнуцца да мяне? Так, хочу стаць матыльком. Так, каб лятаць як матылёк, трэба адчуць сябе матыльком. Гэта як? Паспрабуй паглядзець на свет вачамі матылька. Ух
Ух ты! Здорово! Привіт, ненадійка-чародійка. Ви вже лятаєте? Я пакуль што гляджу на ўсё вачамі матылька. Тады ты, напэўна, заўважыш толькі мой касцюмчык, ды ўсё. Нават мой тварык не разгледзіш. Это чаму? А таму што матылькі могуць адрозніваць толькі 3 колеры: чырвоны, жоўты і зялёны. Усе астатнія колеры для іх проста не існуюць. Да таго ж, лепшая тэмпература паветра для палёту матылька 28-29 градусаў цяпла. Ды гэта сапраўдная спёка. А калі тэмпература падае да 12 градусаў, матылькі становяцца нерухомымі. А калі зноў становіцца цёпла, яны пачынаюць лятаць? Матылькі не проста пырхаюць з кветкі на кветкі. Яны ж працуюць, яны пераносяць пылок расліны з адной на другую. А я лічыла, што матылькі толькі і робяць, што гуляюць. А на самой справе яны ўвесь час занятыя. А ты ведала, Яна, што матылькі нічога не чуюць. Яны толькі адчуваюць вібрацыю паветра. Ой, а як жа яны тады танцуюць матыльковы вальс? Яны адчуваюць паветраныя хвалі, якія ствараюцца ад узмаху іх крылаў. Ой, колькі ўсяго! Значыць, быць матыльком не так проста. Тое, што ў цябе за спінкай прыгожыя крыльцы, не значыць, што ты вельмі лёгка можаш лятаць. Усё зразумела. З кветкі на кветку я пералятаць не буду. А вось вальс матылька вывучыць магу. А мы табе дапаможам. Танцаваць лягчэй, чым лятаць. А яшчэ я буду вельмі старанна даглядаць за кветкамі ў двары, каб як мага больш матылькоў прылятала да мяне. Я вельмі хачу з імі пасябраваць. Якая цудоўная ідэя, Яначка. А зараз, гудзелкі-глядзелкі мае мілыя, час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі. Прыгожых сноў, дзяўчынкі і хлопчыкі. Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.